Ты кажаш, я не ведаю вайны, што мне было тады гадоў замала. Чаму ж яна мае забрала сны? На ўсё жыццё наперад сны забрала. Чаму ж амаль не кожныя начы я прачынаюся скаваны жахам? Хачу ад смерці лютай уцячы і стрымгалоў бягу ў сон нажатым. Паўзу бульбянішчам па беразне, да хмызнякоў куляюся па пожні, але ратунку ў мне няма ў сне. У вочы стрэл грыміць у міг апошні. Я ведаю, пазбыцца гэтых сноў не дапаможа мне ніхто на свеце. Я буду трызніць імі зноў і зноў, яны мае навек, да самай смерці. Застаўшыся з маленства на вайне, я аднаго хачу, мая краіна, каб гэта скончылася ўсё на мне, каб гэта ўсё не стала долей сына. Вайна заўсёды пакідае за сабой доўгую памяць, і яна праходзіць праз лёсы людзей так глыбока, што нават праз гады моладзь цягнецца даведацца, хто з родных стаяў перад яе тварам, якія выпрабаванні ім выпалі і які след яны пакінулі. У гэтым імкненні няма гучных слоў, толькі павага да тых, чыё жыццё аказалася звязана з вайной, і жаданне захаваць іх гісторыю, каб яна не растварылася ў маўчанні. І сёння я хачу вярнуць голас тым, чыі гісторыі жывуць у маёй сям'і. Стаўбчанцы Алімпіядзе Грамыка ў 1941 годзе, калі немцы знішчалі ў гета мясцовых яўрэяў, было ўсяго 13. Падлетак, але яна запомніла падрабязнасці, якія сёння не можа прыгадваць без слёз. Калі пачалася вайна і ў стаўбцах з'явіліся немцы, яўрэйскія сем'і сталі пакідаць горад. Многіх немцы схапілі і змясцілі ў гета на ўскрайні стаўбцоў. Да нас заходзілі тыя, хто хацеў схавацца, перачакаць, каб ноччу ісці далей. Жылі мы небагата, у сям'і было 5 дзяцей, але мама варыла бульбу ў мундзірах і давала ім з сабою дарогу. Аднойчы мы ўбачылі, як немцы гналі палонных чырвонаармейцаў, гналі і падганялі плёткамі. Мясцовыя жыхары, якія бачылі гэтую карціну, кідалі палонным хлеб. Памятаю, адзін салдат надрыўна крычаў натоўп: «Людзі, можа, тут ёсць мая мама?» Мясцовых жыхароў, у тым ліку і майго бацьку, немцы прымушалі капаць ямы, у якія закопвалі расстрэльных яўрэяў. Расстрэлы былі недалёка ад стаўбцоў, дзе цяпер узведзены мемарыяльны помнік. Аднойчы бацька не мог пайсці і паслаў мяне. Было так вусцішна, таму што немцы толькі злёгку прысыпалі расстрэльных людзей і потым праехаліся па іх машыны. Зямля здавалася патрэсканай, шавялілася. Гэты жах забыць немагчыма. Дзіця вайны, Алімпіяда Грамыка, успамінае свайго мужа-франтавіка, Грамыку Александра Івановича. Яны раслі па суседстве, і Александр Іванович сябраваў з яе старэйшым братам. Тады і запрымеціў сабе будучую жонку. А на фронт пайшоў 16, дабавіўшы сабе 2 гады. Радавы 628-га стралковага палка дастаўляў сакрэтную пошту. Ва ўсходняй Прусі яго цяжка параніла, асколкам пашкодзіла нагу, але ён, не зважаючы на боль, даставіў пошту. Быў узнагароджаны ордэнам за адвагу, а частка асколка, які засеў у назе, так і засталася на ўсё жыццё. Пасля вайны Александр Грамыка праходзіў вучобу ў школе міліцыі, потым вярнуўся ў Беларусь, ажаніўся з Алімпіядай Іосіфаўнай, у іх нарадзіліся двайняты, дачка і сын. Здароўе падарвала вайна, і ўспаміны пра баі, раненне і кантузію былі для яго цяжкімі і маўклівымі. Але не пра кожнага героя Беларусі шмат архіўных матэрыялаў. І ў нашай сям'і таксама ёсць такі непублічны збаўца, чый голас мы не пачуем у кінахроніках, але чыю мужнасць мы адчуваем кожны дзень. Беганскі Міхаіл Адамавіч. Амаль нічога не вядома пра яго жыццёвы лёс, але яго медалі на нашых далонях – гэта не проста ўзнагароды. Гэта шматкроп'е ў гісторыі, якую мы павінны запоўніць сваёй удзячнасцю. Сённяшняе мірнае неба, цішыня нашых вуліц і магчымасць проста жыць – гэта галоўная спадчына ад нашых мужных продкаў. Вайна – гэта страшна, але памяць пра такіх людзей робіць нас мацнейшымі і вучыць шанаваць кожнае імгненне шчаслівага жыцця.